Гэту великаншу прыгажуню клічуць Тэя. Больш за тыдзень таму яе знайшлі ў адной з вёсак Пінскага района з вяроўкай на шыі у вельмі змардаваным стане. Сёння ж, дзякуючы валанцёрам пінскай арганізацыі «Адданасць сябру», Тэя накормлена, прывіта і чакае хуткай сустрэчы з новым гаспадаром. Разам з Алабаем у так званым пункце ператрымкі безнаглядных жывёл сёння 10 дарослых сабак, 30 шчанят і 1 кот. Усе яны пад крылом гаспадыні пункта і заснавальніцы грамадскай арганізацыі па ахове жывёл Тацяны Шуман. Менавіта яна сёлета стала тым самым локомотивом, які зрушыў у Пінску справу по ратунку бездомных жывёл. Раньше как приходили, дайте нам приют, да. А мы пришли с другим вопросом. Мы говорим, мы будем помогать, мы будем волонтерить, мы будем выгуливать, мы будем помогать ветеринарные какие-то услуги оказывать животным, то есть лечить, прививки от бешенства, там же есть определенные ветеринарные процедуры. Пасля афіцыйных зваротаў да кіраўнікоў абодвух пінскіх выканкамаў старшыні гарадскога савета дэпутатаў Тацяне Шуман было дазволена арандаваць адно з памяшканняў жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Яно знаходзіцца далёка ад жылых забудоў і мае вялікую плошчу. На сегодняшний день жилищно-коммунальное хозяйство города Пинска совместно с волонтерской организацией «Преданность другу» прорабатывается вопрос о реализации социального проекта по созданию на территории города Пинска пункта временного содержания безнадзорных животных. Вопрос финансирования данного проекта прорабатывается как на уровне местных властей, так и на уровне волонтерских организаций. Пакуль усё на ўзроўні вусных дамоўленасцяў, Тацяна Шуман прызнаецца, рэалізаваць праект нават часткова толькі за грамадскія ахвяраванні нельга. Кошт паслуг высокі, а рахунак толькі сёлета адкрыўся і папаўняецца марудна. Сродкаў хапае толькі на лячэнне жывёл і стэрылізацыю. Спонсары купляюць корм. Шмат чаго прыйшлося набыць за ўласныя грошы, кажа Тацяна, і спадзяецца на ўдзел гарадскіх улад. На сегодняшний день благотворительно мы едва рассчитываемся с лечебницей. Я как директор, я работаю бесплатно. Ці зможа пінскі прытулак дзейнічаць афіцыйна і на пастаяннай аснове, пакажа час. Але тое, што праблему хвастатых бяздомных трэба вырашаць на самым высокім узроўні, кажа статыстыка. Штогод у Беларусі адлаўліваюць каля 70 000 безнагляджаных хатніх жывёл. Большасць усыпляюць. Толькі з пінскіх вуліц за мінулы год было адлоўлена каля 800 сабак і катоў. Сёлета такіх каля 600. Зооабаронцы ўпэўнены, істотна знізіць іх колькасць можна толькі праз прыняцце закона, які будзе накіраваны на повышение отказности гаспадароў за своих гадаванцаў, моральную и материальную. Тацяна Бунгусаім, Олег Завадскі, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».